Здоров, Клипа! А ёечка! Эдди! Стелла! Кльович! Кью-клипа 5. Морис. Як почуваєшся цяпер, Стелла? Нашмат лепей, дякуй, Клипа. Раслінка, што ты падараваў, вельмі падняла настрой. Ну, па праўдзе, не яна падняла настрой, а тое, што было ў ёй. Ці дакладней, той. Га? Дазвольце вам прадставіць Морыса. Ого! Які прыгажун! Ага, прыгожы. Такія класныя палосачкі. Здароў, Морис. Рады пазнаёміцца. У цябе такі прыемны колер. А яшчэ ён вельмі таленавіты. Так, Рэй? Па праўдзе, ён не спіць. Давялося нагадаць яму, што Морис наш сябр, а мы не яму сяброў. О, гляньце! Я ж кажу, таленавіты. Ён хоча танцаваць. Танцаваць? Туп на бачок, туп на бачок. Морис гэта вусень, а не чарвячок. Эй, давай, Морис, давай! Такі класны. Морис любіць рух. У танцах проста зух. Такі вясёлы вусень, ва ўсіх займае дух. Песня так сабе, але ён упадабаў. Яна цудоўная. Які Морис. Так, ён праўда класны. Хадзем, хлопчык, на тваё дрэва. Ну, каму зрабіць сэндвіч? О! Я знайшоў табе нітку, Эдді. О, дзякуй, вялікі Клёвіч. Але ў цябе ж сваіх нітак цэлая калекцыя. Не жыццё, а шыццё. О, выдатна, Клёвіч. Мне падабаецца. Не жыццё, а шыццё. У мяне ёсць доўгія ніткі, але яны не моцныя. А моцныя ніткі, яны нядоўгія. Здароў, Клёвіч. Здароў, Эдді. Эдді робіць змея. О, як цікава. І як атрымліваецца? Не ведаю, якой формы рабіць, таму спрабую розныя. Але як толькі мне пачынае падабацца новая форма, адразу хочаш памяняць? Не, ён развальваецца на кавалкі. О, калі на тое, ёечка, я думаю, мо ты дапаможаш выбраць яму колер. Так, я з радасцю. У мяне дома якраз ляжаць тоўстыя маркеры. Злётаю і прывязу. Клёвіч, можаш заціснуць вось тут, каб я завязаў прыгожы і моцны вузельчык? Завязвай на, як там яго, марскі вузел. Левую на правую і знізу, тады правую пад лішак. Неяк вось так. Ага. Вось і ўсё. Стойце! Вы мне палец завязалі. Ха, можа, калі асцярожненька, то я дастану. Вось так. Оу. Пайду коктейлі зраблю. Прыём, Клипа. Чуеш мяне? Гэта Стэлла. Прыём, Стэлла? Што такое? Морис. Морис? Што здарылася? Ён знік. Я шукала, але нідзе не знайшла. Ён не мог далёка адысці. У яго ж такія маленькія лапкі. Так, але іх так шмат у яго. Можа, ён запоўз у адзін з вашых караблёў? Можа, праверыце? Вядома. Не хвалюйся, Стэлла. Мы яго знойдзем. Не, тут нічога. О, ну дзе ж ты? Думай, Стэлла, думай.
Рэймонд, я ведаю, што ты не спіш. Калі я на секунду дапускаю, што ты мог... Не, вядома, ты не змог бы. Нешта здарылася, Клыпа? Морыс знік. Што за Морыс? Гэта вусень. Вусень? Мы пазнаёміліся з ім сёння, а цяпер ён недзе падзеўся. Думаю, ён знойдзецца. Стэла думае, што ён можа быць у маім караблі. Але яго няма. Можа, Аёечка яго бачыла? Клыпа Аёйцы, Клыпа Аёйцы, адкажы, калі ласка. Клыпа Аёйцы, як чуеш мяне, Аёечка? Што здарылася з ейным перадатчыкам? Не ведаю. Палячу яе шукаць. Эдзі чмурэй ад колераў. О, гэта Клыпа. Так хутка ляціць. А, ён хоча згуляць у космаквача. Не зловіш, к'ю, Клыпа 5. Што яна робіць? Вярніся, Аёечка. О, не, яна думае, мы гуляем у космаквача. Клыпа Аёйцы, трэба сказаць табе нешта важнае. Добра, застаецца толькі адно. Вось так. Злавіў. Цяпер ляці за мной проста да клёвіча. Трымайся, Клыпа, Аёечка на хвасце. Юху! Стэла званіла. Яна не знайшла яго. Яна ўжо вылецела. Оу! Я і не ведала, што перадатчык не працуе. І цікава, куды падзеўся Морыс? Давай цалкам агледзім твой карабель. Оу! Асцярожна! Оу! Вялікі дзякуй, Аёечка! Яны мне і трэба! Ага! Што такое, Клыпа? Ты знайшоў Морыса? Не, але, здаецца, я зразумеў, чаму не працуе твой перадатчык. Глянь сюды. Моцна прыліп. Гэта кавалак касмічнага смецця. Цяпер яго столькі развялося. Да і такога ліпкага. Братка, прынясеш мае інструменты? Дакладна шакаладна. Не знайшлі Морыса? Баюся, не, Стэла. О, Аёйчин перадатчык не працуе. У яе на антэне касмічнае смецце. Так, дай мне малаток, братка. Мо лепш адвёртку? А я б узяў плоскагубцы. вох! Стоп! Гэта не смецце. Гэта Морыс. Га? Глядзіце. Якая прыгажосць! Ого! Вы гляньце! Морыс ператварыўся ў матылька! Ну хіба гэта не цуд? Фух, пашанцавала? Я баяўся, што ён паляцець кудысь. Але, Стэла, як ты давязеш яго дадому? Я не павязу. А? Оу! Бывай, Морыс. Бывай, Морыс! Гляньце, ён як маленькая вясёлачка.
Уявіце, як гэта ператварыцца ў нешта прыгожае, як... На што табе гэта, яечка? Па-мойму, ты такая, як трэба. Мы так і не папілі коктейляў, га, Эдзі? А дзе гэта ён? Ён там, Клёвіч? У цябе ўсё добра, Эдзі? Так, цудоўна! Дзякуй, Клыпа! Як думаеце, можа, запусцім яго? Такі прыгожы, Эдзі! О, хіба не мілата, Рэю! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сяргею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал.